Сябры, я натхнёны тым і ганаруся той магчымасцю, што мы тут зараз цяпер разам, столькі бел-чырвона-белых сцягоў. Я просто настолькі уражаны, настолькі гэта, ведаеце, дае нейкае новае вось гэтае пачуццю, вось гэты імпэт працягваць тое, што мы з вами робім. Давайте просто аглянемся зараз, паглядзім адзін аднаму ў твар, паглядзім на нашы сцягі і просто паўдзячым адзін адному за тое, што мы тут сёння сабраліся. Давайте просто попляскаем один одному. Попляскаем. Сябры, ведаеце, учора мы былі на канферэнцыі беларусаў замежжа, і я побачыў там шмат знаёмых твараў, пэўныя людзі былі, якіх я раней не ведаў. І ведаеце, пэўныя знаёмствы, яны былі такія, можна сказаць, сухія, фармальныя, але пасля, калі ты пачынаеш з людзьмі размаўляць, і яны просто ў нейкі момант кажуць: слухай, а я ў 20-м годзе, ведаеш, у жніўні быў затрыманы, ведаеш, я быў у жодзінскай турме, і тут пачынаецца: а ты ў якой камеры? Ну, я ў 26-й, а ты? Ну, а я ў 18-й. І праз 5 хвілін прыходзіць тое адчуванне, пра якое сёння так шмат гавораць. Гэта пачуццё даверу і еднасці. Калі ты разумееш, што праз пэўны час людзі, якія толькі што пазнаёміліся, адчуваюць, што нібыта яны лепшыя сябры ўжо гадоў 10. Так? І калі да нас далучыліся іншыя удзельнікі мерапрыемства, мы адчулі, што у нас, у беларусаў, так шмат агульна перажытага, столькі пачуццяў, столькі эмоцый, столькі нейкіх нават пакутаў, якія мы разам прайшлі. І мы паглядзелі адзін на аднаго і сказалі: а ці маем мы права спыніцца, калі столькі ўжо прайшлі разам? І я хочу вас спытаць, скажыце, калі ласка, хтосьці гатовы спыніцца? Ці маем права мы спыніцца? Таму што калі мы ўзгадвалі, што адбывалася ў жніўні 20-го года ў камеры нумар 18 і 26, то мы таксама памяталі пра тое, што гэтую зімку ў гэтых камерах беларусы працягваюць пакутваць, годна праходзяць гэты шлях. І я перакананы і ведаю, што яны вераць у тое, што мы не спынімся. Я ведаю, што і яны, і пантэон беларускіх герояў мінулага, яны глядзяць на нас і вераць пра тое, што мы знойдзем у сабе моц хваліць і натхняць адно аднога больш, чым мы прызвычаіліся крытыкаваць. Ведаеце, такая беларуская забава нудзіцца у журботе, маркоце і крыху крытыкаваць адзін аднога. І гэта, напэўна, добра, калі канструктыўна, але калі мы кажам, што мы маем патрэбу ў еднасці, то мы мусім найперш хваліць аднога, падтрымліваць адзін аднога, натхняць адзін аднога. Ці згодны мы з гэтым? Ці вартыя мы гэта? Я лічу, вартыя. Кожны з вас варты гэтага. Бо я ганаруся ведаць шмат каго з вас і ганаруся тут стаяць, таму што ведаю, што я ўдзячны вам не толькі за вялікія справы, але і за маленькія крокі, бо сума гэтых крокаў, з кожных з гэтых крокаў яно вядзе да нашай вялікай перамогі. Вы згодны са мной, што мы вартыя таго, каб паважаць адзін аднога, натхняць адзін аднога. І ведаеце, калі я запытаў учора такой у вялікай грамадзе: скажыце, а што яшчэ вас натхняе? Мы казалі пра палітвязні, дзеля якіх мы мусім працягваць. Мы казалі пра тое, што мы павінны натхняць, быць еднымі. А што яшчэ? І хтосьці пачаў казаць: а давайте спытаем адзін аднога, дзеля чаго мы хочам вернуцца ў Беларусь. Штосьці вельмі адчувальнае, персанальнае. Хтосьці пачаў казаць: я хачу абняць бабулю. І хтосьці сказаў: я хачу нарэшце паспрабаваць гэтыя бліны, матуліны. Хтосьці казаў: я хачу сустрэць палітвязня, сябра свайго з вязніцы. Людзі пачыналі казаць штосьці персанальнае, што сапраўды вось гэты вагень унутры гарыць і не дазваляе здацца. І мы зразумелі, што вельмі важна гэта берагчы вось гэтае бачанне, вельмі дасканалае і яскравае ў сэрцы у нашым, штосьці такое, у чым мы, можа, не прызнаемся адзін адному, што дазваляе нам ісці наперад і не дазваляе нам здацца. Таму давайте падтрымліваць адзін аднога. Давайте не будзем
займацца крытыканствам адзін аднаго, не здавацца, будзем мець бачанне пазітыўнае, персанальнае, якое просто прымушае нас ісці наперад. Давайте не будем засмучиваться и делиться теми маленькими новыми проектами, якія вызревают в сердце кожнага з нас. Потому что кожная ваша идея, кожная ваша імпрэза, проект, яно вартае реализации. Таким чынам мы показываем один одному и всему свету, что мы белорусы, мы ёсць, и наша идентичность, яна бачная, и захоўвае нас як нацию. И таксама я лічу, што мы вартыя паважаць адзін аднаго і самога сябе за тое, што мы ёсць і будзем жыць. І будзе жыць Беларусь. Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь!